Ггомельскай в области сёння распачалася рэгістрацыя на першы этап рэпетыцыйнага тэсціравання. Паўдзельнічаць прапануецца ў шасці ВНУ. Першыя прадметы можна будзе здаць 17 лістапада. Дарэчы, з гэтага года ў Барусі ўведзены новы від рэпетыцыйнага тэсціравання, дыстанцыйнае. Яно дазваляе бясплатна прайсці онлайн спыт на сайте рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў па 15 прадметах з наступным разборам заданняў.